Нічого не розумію. О, доброго ранку усім глядачам, доброго ранку. Усім салют! Привітання, Лесик. Допоможеш з шифровкою розібратися? З якої ще шифровки? Вось гляді, нейкая Кися писала, сьогодні раніцей на столі знайшла. Так, я на зарадці чекаю у Віри. Кися. Ну? Наколькі я розумію, гэта Кася писала. Я є почерк. Я добре ведаю. А, значить, Кися – гэта наша Кася. Правильно, як заўсёды спяшалася і замест літери А і написала. А може, яна захворела? З чого ти взяла? Тут же написано «Чекаю у Віри». А «чекаю» – гэта мусіць «чхаю». Кася зноў не тую літару написала. Так, а Віра гэта хто? Не ведаю. А калі Кася ў бальніцы? І Вера гэта дзяўчынка, якая з ёю у палаце ляжыць. Вой, бедная Кася. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Фізкульт-салют усім! Ну, і колькі вас можна чекать? Пробач, Касечка, ми тільки зараз зрозуміли, що ти у больниці ляжиш. А тебе уже выписали? Откуль? З больниці. І Віру так само виписали? Якую Віру? У якої больниці? Ви що навидумляли? Я вас у сквері чекала. Думала, разом зарадку зробим. А ви? Гэта не мы, гэта ты нас заблытала. Я? Ти? Ды я вам і записку покинула. Читать треба було уважливо. Писать треба было правильно. Вось зерні на свою пригожость. Я на зарадці чекаю у Віри. Кися. Ну, подумаєш, некалькі літр переблытала і пропустила. Нічого собі некалькі. Мы целую раніцу з твоїми абракадабрами разбиралися. Табе, Кася, у першы клас ісці трэба і з самага пачатку вучыцца пісаць. І не тільки писать, а й вчитися бути уважливою. Так, Маргоша, і пачнем вучобу зараз жа. Не хочу вучиться! Покуль канікули, ніякої вучоби. Ды я пра мультыплікацыйную вучобу кажу. А, ну коли про мультиплікаційну, я згодна, я... Усё прикрутил. А ти не боїшся? Чаго? А коли колесико знов отвалиться, ти на хуткості мчиш, а яно бац, а ти у дерева бемц, аж на іскри з очей. Кася, не выдумляй. Я ўсё адрамантаваў. Заўтра ж спаборніцтва ў двары. А я б не ризиковала. Коли один раз отвалилось колесико, отвалится и у других. Тебе послухать, дык наогул ні на скейте, ні на ровары, ні на роликовых коньках лепей не кататься, бо може нешта здарыцца. А скажешь, не можа? Вядома, можа, але жыць і ўсяго баяцца не цікава. Просто трэба быць асцярожнымі і не забывацца пра правілы бяспекі. Як я вам? О, здоровский шлем, Маргоша. І табе пасуе. Выглядаеш як сапраўдная спортсменка. Дякуй. А ти свой скейт адрамантував? Так, глядзі, як новенький зараз. Малайчинка. Кася, а ти будеш у споборництвах удельничать? Я? И не подумаю. Хочу, как лапы мои целыми засталися, и голова без гузаков была, вось. Яна і мяне адгаворвае ад удзелу ў спаборніцтвах. Бо глупства гэта. Думаю, наша Кася сама боится. У гэтым уся справа. Что? Я боюся? Да я ничего. Коли правду сказать, дык боюся. Аднойчы я спрабавала ехать на ровары. І? І у слуп бубухнулася. Болюче было жах. І што, з-за адной няўдалай спробы ты назаўсёды сябе пазбавіла ровара? А что робить? Ніяк не могу расшиться от думки, что знов на ровар сяду, коленки починают дрожать. Просто треба переодолеть свой страх. А як? Выклікаем хуткую мультыплікацыйную дапамогу. Ну вось, бачыш, Кася, хлопчык у мульціку таксама спачатку баяўся, а потым пераадолеў свой страх. Мы табе дапаможам. Будзем вучыцца катацца на ровары паступова. Вядома, ты адразу сама не паедзеш, бо можаш зноў зваліцца. Неабходна пачынаць з самых простых практыкаванняў. Я пакажу, з якіх.
Ну, добре, уговорили. Після добраранка поспробуємо. А зараз пропоную підвести виніки одної смачної загадки. Гэта якой? А вось якой. Бусы красные висят, из кустов на нас глядят. Очень любят эти бусы. Дети, птицы и медведи. Ну что, отгадали? І я ведаю, чому Лесик назвав загадку смачною. Тому що отгадка на яе ягода малинка, червоная, соковитая. Так, зусім як на малюнках наших сьогоднішніх переможців. Ксюші Лабецької з Молодечна і мяшчонок Кості з Гомеля. Чакайце Ксенія і Костя невялікія падарункі ад нас і часопіса «Рюкзачок». А мне дык у лес так захотелось з'їздить, ягодок, грибочков позбирать. А я б на рибалку сходив, рибку поводив, так мару вялікага щупака зловить. А я б таксама на рыбалку пайшла. Лесік, а якія ў нас рыбкі водзяцца? Могу рассказать, коли жадаете. Цікаво послухать. Раскрывай компьютер, Маргоша. Так. О, ну, слухайте. У Беларуси налічваецца звыш 60 видов рыб. Ого! Так много? А я не ведала. Думала, карасик, там ёрш, щупак. А оказывается, столькі. А ёсць сярод іх тыя, што ў чырвоную кнігу занесены. Так, Маргоша, іх трэба, як кажуць, ведаць у твар, каб не нашкодзіць прыродзе. Ну, назови хотя бы некоторых. Напрыклад, стерлядь. Пригожая такая рыбка с острым носиком. Ці рыбка кумжа. А я про такую не чула. Потым еўрапейскі харыус, корушка, звычайны вусач, падуст. Ого, колькі незнаёмых назваў. Лесік, скажы, а што рабіць рыбакам, якія незнарок такую рыбіну злавілі? Думаю, неабходна яе выпусціць назад у вадаём. О, гэта не вельмі проста. Хочацца сваім сябрам такі незвычайны улов паказаць. А можна ж фотаздымак зрабіць, а потым рыбку адпусціць. Правільна, я так заўсёды зараз рабіць буду. А я, прабачце, пакуль усе гэтыя рэдкія рыбіны не вывучу, на рыбалку хадзіць не буду. І ад мультыплікацыйнай адмовішся? Не, ад мультыплікацыйнай рыбалкі не адмоўлюся. Тады прапаную адправіцца на мультрыбалку неадкладна. Сябры, а можа у вас ёсць фотаздымкі, як вы рыбку вудзілі? Нагадваем, конкурс «Як я провел лето» протягивается. Свои рассказы, фотоздымки, ці малюнки отправляйте нам по поштовому адресе 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці па электронным добраранок.tv@gmail.com. Мы будем чакать. Ну а зараз час развітвацца. Цікавага вам дня! Новых незвычайных адкрыццяў. Поболее смеху и радости. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Будь весело и незабывно.